У філармоніі з нагоды юбілею Валерія Анісенкі госці пачалі збірацца загадзя і дзяліцца ўспамінамі пра гады маладосці. Валерий Данилович сваім творчым вечарам хацеў сказаць, што ўзросты ў пашпарце і ў душы могуць адрознівацца, таму з уласцівай яму жвавасцю і энергічнасцю чытаў любімыя вершы і дзённікавыя ўспаміны. Сэр, вы прожили великое житье. Что вы можете сказать нам, нащадкам? Не верьте словам. Слова могут обмануть, верьте фактам. Вот с этим я вышел до своих коллегов, до своих глядачоў, слухачоў и прапанаваў. И, может, упершыню ў жыцці, а я веду 62 гады, як мне стаж вядучага. Я не стараўся падабацца, нешта яшчэ. Дапамагала ў гэты вечар майстру артыстка мінскага абласнога драматычнага тэатра Дар'я Коўшык. Яна грала ў адной з апошніх пастановак Валерія Данілавіча «Валянціна» па п'есе Александра Вампілава. Дарэчы, з яго п'есы «Паляванне на качак» пачаўся творчы шлях Анісенкі як рэжысёра ў 1979 годзе. Сёння артысты з Маладзечна прыехалі таксама павіншаваць свайго настаўніка і паказалі ўрывак са спектакля «Валянціна». За гэтую пастаноўку Анісенка атрымаў нацыянальную тэатральную прэмію ў 2023 годзе. Он говорит такие ценные вещи, которые можно разобрать на цитаты. Вот у меня даже есть пьесы, по которым мы с ним работаем, и вот на обложках можно посмотреть там цитаты Валерия Даниловича. Он, наверное, самый его любимый совет – это не ставить точек, который он говорит всегда, и то, что запоминается, и в последующих работах это применяется. Это, наверное, самое главное. Свой музычны падарунак для юбіляра падрыхтавала і Белдзяржфілармонія. Яе мастацкі кіраўнік Юрый Гільдзюк і мінскі струнны квартэт выканалі адну частку з фартэпіянага квінтэта Антаніна Дворжака пад назвай «Думка». Ён не можа уявіць сабе жыццё без музыкі. Ён нават ставіў тут дырыжора такі спектакль, дзе ён выходзіў за пульт сімфанічнага аркестра. І нават мы думалі, а можа яго прыняць на працу дырыжорам у наш сімфанічны аркестр, але тут у нас ёсць Анісімов. У зале і на сцэне ў гэты вечар можна было ўбачыць не проста артыстаў, рэжысёраў, пісьменнікаў, але ў першую чаргу сяброў Валерія Данілавіча, некаторыя з якіх нават бачылі яго першыя пастаноўкі, а тыя, каму не так пашанцавала, могуць працягваць гартаць старонкі жыцця Валерія Анісенкі разам з тэлеканалам «Беларусь-3».